Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Да моладзі». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брэшцель. Тэма нашай гутаркі – ключавыя словы. Як у тэксце, так і ў жыцці ёсць ключавыя словы. Яны вызначаюць сутнасць, уплываюць на нашы рашэння. Напрыклад, нянавісць ці любоў, вайна ці мір, мудрасць ці глупства, Бог ці грэх. Даволі часта мы замяняем лепшае горшым. Так было і ў Саламона. Не ведаю, як у вас, а ў мяне яго жыццё выклікае супярэчлівыя думкі. Канешне, ён быў самым мудрым чалавекам свайго часу. Пры ім Ізраіль перажываў залаты век. Нездарма яго імя перакладаецца як «мір» і «росквіт». Мы назіраем за ім і захапляемся яго дасягненнямі. Чытаем кнігі выслоўяў ці эклезіяста і згаджаемся з яго разумнымі думкамі. Цікава, што аўтар трэцяй кнігі царстваў не толькі услаўляе Саламона, але і крытыкуе яго. Знаходзячыся ў вавілонскім палоне, ён прыгадвае былыя часы. Я думаю, што частку віны за тое, што здарылася з Божым народам, ён ускладае на цара, які апошнім кіраваў усімі ізраільскімі каленамі. Але галоўнае, за дабраславеннямі ён бачыць Бога, за праклёнамі чалавека. Нядаўна я ішоў ад машыны да свайго пад'езда. На лаўцы сядзелі дзве дзяўчынкі. Адна з іх казала сяброўкі: «Я ведаю, што такое смутак». Вось і мне сумна, таму што Саламон не выкарыстаў свой патэнцыял мудрасці і ў выніку апынуўся, як і шматлікія іншыя людзі, дрэнным распарадчыкам Божых дарункаў. Таму мне хочацца сёння звярнуць увагу на ключавыя словы 11 раздзелу трэцяй кнігі царстваў. Магчыма, яны стануць біблейскім папярэджваннем для нас. Для мяне гэты раздзел трагедыя. Сумны канец раздвоенага сэрца, імпрэза глупства, выхаваўчыя меры. Паміж 3 і 11 раздзеламі вялікая розніца. Вядома, бо паміж «палюбіў Бога» і «пакахаў іншаземных жанчын» прорва. Аднойчы цар Давід прамяняў Господа яго слова на Версавію. Саламон пайшоў далей. Спіс яго жанчын быў вялікі, але галоўнае, што ён прыляпіўся да іх. 700 жонак і 300 наложніц. Няма слоў. Уявіце сабе кнігу ў 1000 старонак. Тая яшчэ цагліна. А 1000 жонак – гэта лабірынт. У ім Саламон заблудзіўся. У другім вершы выкарыстоўваецца слова «прыляпіўся». Такое ж слова мы знаходзім у другім законе 10.20 і 4 кнізе царстваў 18.6. Паслухайце. «Господа Бога твайго бойся, яму служы і да яго прыляпіся, і ягоным імем прысягай». Гэта закон. А таксама «І прыляпіўся ён да Господа, і не адступаўся ад яго, і выконваў наказы ягоныя, якія запаведаў Гасподзь Майсею». А гэта закон у жыцці цара Езекіі. Аўтара трэцяй кнігі царстваў не да дыпламатыі. Яму ўсё адно, якія шлюбныя палітычныя сувязі меў Саламон. Ён паказвае яго раздвоенае сэрца. У чым жа прычына бяды, якая абрынулася на Ізраіль і Саламона? Калі проста непаслушэнства. Запаведзі з другога закона 17 раздзелу з 14 па 20 вершы былі парушаны. «Не памнажай канёў». Саламон гэта робіць. Купляе канёў у Егіпце і фінансуе ворагаў. «Не памнажай калясніцы». Саламон гэта робіць. Не толькі купляе, але і перапрадае іх, тым самым узбройвае будучых ворагаў. «Не памнажай прыгажунь, срэбра і золата праз меру». Саламон гэта робіць. Ён падвяргае небяспецы сваё сэрца і робіць сябе ворагам Господа.
Але наколькі ён, як запаведана, чытаў і перапісваў словы закона? Наколькі ён прытрымліваўся Божага шляху? У гэтым і была галоўная бяда вялікага цара. Давід у кнігах царстваў узгадваецца як узор для пераймання. Так, ён не быў ідэальным чалавекам. Ён рабіў памылкі, але вялікая стрэлка яго жыцця была заўсёды накіраваная на Бога. Яго сэрца імкнулася да Господа. Якія ключавыя словы апісваюць праблемы жыцця Саламона? Пачнем са слова «мярзота». Гэта слова у 5-7 вершах ужываецца 3 разы. Саламон стаў служыць Астарце, багіне урадлівасці, і Молаху, бажаству падземнага свету. Пакланенне гэтым ідалам сярод язычніцкіх народаў суправаджаліся рытуальнай прастытуцыяй і чалавечымі ахвярапрынашэннямі. Складана ўявіць, што чалавек, які ведаў і прапаведваў жывога Бога, сёння сярод тых, хто шануе ідалаў. Здарылася тое, пра што папярэджваў Майсей. Каханне чужаземных жанчын разбэсціла сэрца Саламона. Другое ключавое слово – гнеў. Бог не стаіць у баку. Ён рэагуе на стан сэрца Саламона. Яго памяркоўнасць да ідалапаклонства не пакідае Бога абыякавым. У вершах 9-10 мы чытаем, што гнеў Бога быў выкліканы непаслушэнствам. Саламон не выканаў таго, што запаведаў яму Господ, і не захаваў запавету. Літасціва дзейнічае Бог. Нягледзячы на грэх Саламона, Господ міласцівы. Нашчадкі Давіда будуць сядзець на троне паўднёвага царства яшчэ 350 гадоў. Царства Саламона падзеліцца толькі пасля яго смерці, але спакой у царстве пачынаецца руйнавацца ўжо пры жыцці цара. Трэцяе ключавое слово – супернікі. Саламон страціў спрыяльныя умовы для вялікіх спраў. У 5 раздзеле 3 кнігі царстваў ён казаў: «А цяпер Гасподзь, Бог мой, дараваў мне спакой адсюль. Няма супраціўніка і няма болей перашкодаў». Зараз Бог адымае спакой. Калі паглядзець на мапу Ізраілю таго часу і прачытаць апісанне 11 раздзелу, стане зразумела, што мірнае жыццё скончылася. На поўначы з'явіўся Разон, канфлікт з Сірыяй. На поўдні Адэр і Думіянін, канфлікт з Ісавам. У самой краіне з'яўляецца Іераваам, астравок спакою ператварыўся ў месца напругі. Ізраіль знаходзіўся на скрыжаванні гандлёвых шляхоў. У часы падтрымкі Бога ён быў месцам дабраславення. Падчас гневу Божага стаў месцам войнаў. Трэба сказаць, што Саламон быў не адзінай праблемай у Ізраілі. У 33 вершы напісаны цікавыя словы. «Гэта за тое, што яны пакінулі мяне і пачалі пакланяцца Астарце, божышчу сідонскаму, і Хамосу, богу маавіцкаму, і Мілхому, богу аманіцкаму, і не пайшлі шляхамі маімі, каб рабіць добрае прад вачамі маімі і захоўваць пастановы мае». Праблема была агульнай. Аўтар гэтай кнігі называе галоўны чыннік гневу і пакарання Божага. Яны пакінулі мяне. Магчыма, Саламон паказаў прыклад, але і сэрцы народа не адрозніваліся вернасцю Господу. Дабрабыт заняў месца Бога. Аўтар сумленны са сваімі чытачамі. Ён прызнае заслугі Саламона і яго вялікія справы ў гісторыі Ізраіля. У 41 вершы ён ужывае апошні раз у 3 і 4 кнігах царстваў яшчэ адно ключавое слово – мудрасць. Вось толькі яно з прысмакам гаркоты, гучыць як асуджэнне, як магчымасць, якая была страчана, як падарунак, які быў растаптаны нагамі. Ва ўсім гэтым вялікі ўрок для нас. Ён мае дачыненне як да маладых, так і да людзей ва ўзросце. Калі мы вырашылі прыляпіцца да людзей, наша сэрца абавязкова ухіліцца ад Господа. Калі мы вырашылі пакінуць Бога на абочыне жыцця, наш аўтамабіль абавязкова трапіць у аварыю. Калі мы вырашылі перапісаць Божыя запаведзі і замяніць яго ключавыя словы на свае, бяда прыйдзе з розных бакоў. Сёння прыклад Саламона папярэджвае.
Давайте будем трымацца Божай мудрасці, таму што мудрасць без вернасці Господу ператвараецца ў глупства. Держи, что имеешь, христианин. Держи, что тебе подарил Божий Сын. Держи Божью веру, надежду, любовь. Ты знаешь, за это Иисус пролил кровь. Держи Божью веру, надежду, любовь. Ты знаешь, за это Иисус пролил кровь. Держи, что имеешь, не дай своровать. Храни больше жизни, Христа благодать. Нам есть за что биться, нам есть что держать. Не будем беспечны, нам есть что терять. Нам есть за что биться, нам есть что держать. Не будем беспечны, нам есть что терять. Держи, что имеешь, не дай обмануть. Не дай свое сердце в грехе окунуть. Не дай ложным чудом себя ослепить. Не дай, как Иуда, Христу изменить. Не дай ложным чудом себя ослепить. Не дай, как Иуда, Христу изменить. Держи, что имеешь, держи, дабы кто как тать не восхитил венца твоего. Пусть будет нечестие, как злобный поток. Мы будем держать, да поможет нам Бог. Пусть будет нечестие, как злобный поток. Мы будем держать, да поможет нам Бог. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сяргей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог. Держи, что имеешь, христианин. Держи, что тебе подарил Божий Сын. Нам есть за что биться, нам есть что держать. Не будем беспечны, чтоб не потерять. Нам есть за что биться, нам есть что держать.
потерять.